нагоды хочу поделиться з вами добрим словом на добрую ноч. У одной християнской сям'ї, якая кожную неділю ходила у костёл і приймала святую комунію, дома было вельмі шмат рэлігійных прадметаў. У одной з комнат вісеў крыж, які падаравала ім бабуля. У гэтай сям'і было два сыны. Калі старэйшы брат закончыў коледж, бацькі сказалі яму, каб ён забраў свае рэчы з хаты. Малодшы брат падышоў і спытаўся, ці патрэбны яму той крыж, які падаравала ім бабуля. З кожным годам старэйшы брат умацоўваўся ў сваёй веры. Ён прапанаваў малодшаму брату пайсці ў комнату і паглядзець, што гэта за крыж. Калі яны выйшлі ў комнату, старэйшы брат сказаў: «Гэты крыж я забяру да свайго новага дому». Калі ён падышоў і зняў гэты крыж, ён заўважыў, што на сцяне засталося чырвонае пятно. Гэта чырвонае пятно паказала, наколькі магутнай верай стала старэйшага брата. Таму няхай ваша вера становіцца ўсё мацней і мацней, як у гэтага старэйшага брата. Таму памолімся ў гэтай інтэнцыі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод лона твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, моліся за нас грешных, цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. У духу радости и надеи примите благословение нашего Пана. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. До побачення.